Наступны аўтар, таксама выпускніца Казанскай дзяржаўнай кансерваторыі Мадзіна Галіева, прыехала да нас з Рэспублікі Татарстан. Сёння вашай увазе яна прадстаўляе твор, у якім увасабляе каханне да свайго шматнацыянальнага народа, з яго простымі душэўнымі перажываннямі і турботамі, з яго абаяльнай музычнай мовай. Музыка Мадзіны Галіевай. Канцэрт для флейты з аркестрам. Соло на флейце выканае студэнтка 4-го курса Маладзечынскага музычнага каледжа Любоў Сямёнова.
Мадзіна Галіева, автор твору.